Гісторык, этнограф і фалькларыст. Адзін з заснавальнікаў беларускай нацыянальнай гістарыяграфіі. Не толькі выдатны навуковец, але актыўны грамадскі дзеяч, сапраўдны патрыёт сваёй бацькаўшчыны. Это адзіны беларускі гісторык, якога ёсць помнік, якому пастаўлены помнік на радзіме ў Рэчыцы. Это хіба адзіны беларускі гісторык, чыя спадчына і чыё жыццё так дэталёва вывучаецца. Многа гадоў, дзякуючы гісторыку з Гомеля Валянціны Лебедзевай, якая арганізоўвае ўжо шматгадовыя донарскія чытанні ў Рэчыцы. Найменшыя, наймалейшыя дэталі яго біяграфіі, яго творчасці стараюцца вывучаць. Мітрафан Доўнар-Запольскі нарадзіўся ў 1867 годзе ў горадзе Рэчыца, што на Гомельшчыне, у сям'і калежскага сакратара. Маючы толькі 16 гадоў, юнак праводзіў свае першыя краязнаўчыя даследаванні. У 1888 годзе навучэнец першай кіеўскай класічнай мужчынскай гімназіі Доўнар-Запольскі апублікаваў 6 даследчыцкіх матэрыялаў, у тым ліку брашуру «Беларускае вяселле і вясельныя песні». Захапленне беларусазнаўствам ператварылася ў сапраўдную навуковую працу. З'яўляючыся студэнтам гісторыка-філалагічнага факультэта Кіеўскага універсітэта, Мітрафан Доўнар-Запольскі выдаў сваю першую манаграфію, прысвечаную гісторыі Полацкага, Тураўскага і Смаленскага княстваў. У 1901 годзе Мітрафан Доўнар-Запольскі абараніў магістарскую дысертацыю «Дзяржаўная гаспадарка Вялікага княства Літоўскага пры Ягайлавічах». Актыўная дзейнасць Мітрафана Доўнар-Запольскага не абмяжоўвалася толькі навуковымі даследаваннямі. У 1907 годзе ён арганізаваў прыватныя камерцыйныя курсы, якія пазней былі ператвораны ў сапраўдную вышэйшую навучальную установу Кіеўскі камерцыйны інстытут. На працягу наступных 10 гадоў Доўнар-Запольскі з'яўляўся нязменным дырэктарам інстытута. Это чалавек, который атрымаў адукацыю ў Кіеўскім універсітэце, рыхтаваўся стаць прафесарам, але не дазволілі, забаранілі. Ён пераследаваўся царскімі ўладамі як недобранадзейны. Потым пераследаваўся савецкімі ўладамі як беларус, таму што адназначна акрэсліў сваю пазіцыю, пазіцыю гісторыка менавіта беларускага. Нягледзячы на тое, што большая частка жыцця Доўнар-Запольскага была звязаная з Кіевам, навуковец ніколі не забываўся, што ён беларус. У 1918 годзе Мітрафан Доўнар-Запольскі актыўна ўключаецца ў працу беларускіх арганізацыяў у Кіеве. Ён друкуецца ў беларускіх газетах, удзельнічае ў беларуска-украінскіх дыпламатычных перамовах, стварае і ачольвае беларускую гандлёвую палату ў Кіеве. Апроч гэтага, разам з Яўхімам Карскім Мітрафан Доўнар-Запольскі распрацоўвае мадэль будучага беларускага універсітэта. На пачатку ХХ стагоддзя адзін з заснавальнікаў нашай беларускай нацыянальнай гістарычнай навукі Мітрафан Доўнар-Запольскі сказаў прарочыя словы: «Народ, які меў сваю дзяржаву, мусіць мець яе зноў». Прайшло некалькі гадоў, і Мітрафан Доўнар-Запольскі ўжо атрымаў ад ураду Незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі даручэнне напісаць брашуру «Асновы дзяржаўнасці Беларусі». Ён выдатна справіўся з гэтай задачай. І у 1919 годзе «Асновы дзяржаўнасці Беларусі» выйшлі на беларускай, польскай, расійскай, нямецкай і французскай мовах і разам з прыкладзенай да тэксту карты сталі выдатным інфармацыйным дапаможнікам для ўсіх прадстаўніцтваў маладой Беларускай Народнай Рэспублікі за мяжой. У 1919 годзе па даручэнні ўрада Беларускай Народнай Рэспублікі Мітрафан Доўнар-Запольскі напісаў брашуру «Асновы дзяржаўнасці Беларусі». Гэтая праца з'яўлялася першым навуковым абгрунтаваннем гістарычнай заканамернасці дзяржаўнага самавызначэння нашага народа. У 1919 годзе ў сям'і Доўнар-Запольскага разгарнулася сапраўдная драма. Абодва сыны навукоўца, захапіўшыся бальшавіцкімі ідэямі, публічна адмаўляюцца ад бацькі рэакцыянера. Неўзабаве абодва загінуць у віхуры грамадзянскай вайны. Сам жа Доўнар-Запольскі назаўжды пакіне Кіеў. Крым, Харкаў, Баку. Толькі ў 1925 годзе Мітрафан Доўнар-Запольскі па запрашэнні старшыні Інстытута беларускай культуры Сцяпана Некрашэвіча пераехаў у Менск і разгарнуў кіпучую навуковую дзейнасць. За год працы Мітрафан Доўнар-Запольскі падрыхтаваў да друку першы том беларускага архіва, зборніка актавых дакументаў літоўскай метрыкі. Апроч гэтага, навуковец завяршыў працу над маштабнай гісторыяй Беларусі. Гісторыя Беларусі Мітрафана Доўнар-Запольскага доўгі час праляжыць у закрытым партыйным архіве. Яна будзе надрукавана толькі ў 1994 годзе, амаль праз 70 гадоў пасля напісання. Ён не змог працаваць і жыць у Беларусі. Ён быў вымушаны з'язджаць, ён закончыў сваё жыццё ў Маскве. Это таксама тыповы лёс беларускага гісторыка, сапраўды беларускага гісторыка, которому в савецкія часы не было або было мала месца на радзіме. Яго выпіхвалі в лепшым выпадку, калі не расстрэльвалі. Добра, што Доўнар-Запольскі дачакаўся рэабілітацыі за кароткі час свабоднай Беларусі ў пачатку 90-х гадоў. Так шмат зрабілі для яго ўшанавання, што цяпер цяжка ўжо яго шальмаваць. Апошнія гады жыцця, вымушаны пакінуць Менск, навуковец правёў у Маскве. У 1934 годзе ягонае сэрца спынілася. Выдатны гісторык і гістарыёграф, этнограф і фалькларыст, актыўны грамадскі дзеяч і патрыёт сваёй радзімы Мітрафан Доўнар-Запольскі.